Трымайся, малеча. Не бойся. Спачатку яму трэба справіцца са мной. Всё добра, малеча. Яще одно ягня уцякло, Давід! Эліяў! Ты б толькі бачыў! На мяне выскачыў леў, але я перамог яго! Няма часу для твоїх гісторый, бацька Кліша. Гэта слова навек, слова для ўсіх, слова, што вечна жыве. Кніга кніг. Жывая суперкніга, жывая кніга кніг. Жывая суперкніга, жывая кніга кніг. Самуіл, вялікі прарок. Быць не можа, што ён той, каго ты шукаеш. Ён дзіцё. Паглядзі на майго старэйшага сына. Не. Господа браў гэтага. Давід, ты быў абраны стаць аднойчы царом Ізраіля. Чым жа ты такі? Ты асаблівы. Ты просто супер, Крис! Ты абавязкова пераможаш! Гей! Ха-ха! Я стану гітарыстам у школьным гурце «Квантум». Не губляй часу на праслухоўванне. Гей! Адна справа тут іграць «Квантум» і зусім іншая іграць перад слухачамі. Містер Джонсон, наш першы спаборнік на месца гітарыста – гэта Крис Квантум. Давай, Крис, покажи им, что ты умеешь. Давай, Крис, что ты робишь? Ты ж умеешь играть. Так, але не перад, ну ты зразумела, людзьмі. Не хачу гітару нават бачыць. Крис, так добра, што ты дома. Крис адмовіўся ад праслухоўвання. Ты абяцала нікому не казаць. Што? Я толькі Гізма сказала. Ён робот і таму не лічыцца. Я маю тое, што табе трэба.
Ну же, Крис! Гізмо натягне струну, і ти зможеш вернуться і скончити свій виступ. О, ні, забудь. Прослуховування, до речі, було твоєю ідеєю. І не самий лепший. Больш ніякої гітари. Ах, ти не станеш так робити. Ти просто криху спужався сцени і усьо. Не, тот меў рацыю. Я магу іграць сам, але іграць у гурце перад гледачамі гэта зусім не маё. Суперкніга! О, не! Не доставай гэтую рэч! Ты мне ўжо ад яе млосна! Крис, можна я дома застануся хоч раз? Гэтым разам вы пазнаёміцеся з вялікім героем, якога Бог надзяліў асаблівым дарам. Адкрыйце вочы і вушы свае, каб убачыць і пачуць. Суперкніга, у нас на гэта няма часу! Гіс, ты хаця нешта пазнаеш? Хм, я докладно познаю тебе. О, я бачу дзіўнае стварэнне. Трывога, трывога. Ну, годзе забаўляцца. Праскануй наваколе і скажы, дзе мы. І які цяпер год. Па дадзеных маіх сканераў мы блізу Віфлеема. Прыкладна ў 10 кіламетрах на захад бачу два войскі. А перанесліся мы на 3000 год назад. Войскі, а? Вось гэта круто! Нічога крутога. Круто, калі мядзведь нападае. А чаго яму нападаць на нас? Не ведаю, спытайся ў яго. Медведь! Гізма, у абарончую пазіцыю! Я хочу до мамы. Мелася на ўвазе бараніць нас! Ого! Ты забіў мядзведзя гэтым? Я сабе такое хачу. Добра, што моя абарончая пазіцыя яшчэ працуе. Ага, не тое слово, працуе. А хто ты? Я Давид. Я Джой. А я Крис. А я голодны. Што? Я сёння не еў. Ну, дзякуй, што ўратаваў. І на будучыню трымайцеся ад мядзведзяў падалей. А куды ты ідзеш? Вязу ежу братам, якія змагаюцца з філістымлянамі. Цудоўна! Гэй, хадземце з ім! На гітары перад парай гледачоў ён сыграць не можа, а вось у зону ваенных дзеянняў зайсці лёгка. Ну так, чаму не? Ну, а ты калі-небудзь удзельнічаў у бітве? Мая сям'я лічыць, я надта малы для бітвы. І мне лепей даглядаць авечак. Гэй, Гізма, паслухай. Вярні нас дадому як мага хутчэй. Крысу трэба ў школу, пакуль праслухоўванне яшчэ ідзе. Джой, гэта немагчыма, пакуль суперкніга сама не верне нас. Ох, але мусіць быць нейкі іншы спосаб. Гіз, гэта важна. Ну, можна з тэорыяй адноснасці Эйнштэйна паэксперыментаваць. Праўда? Калі я буду рухацца хутчэй за святло, то змагу перамясціцца ў часе. Які дзіўны ў цябе сябар. О, ты не ўяўляеш наколькі. Лагер ізраільцянаў тут унізе. Ён можа замаскіравацца? Навошта мне гэта? Я ганаруся тым, хто я. Калі ты з'явішся перад імі ў даспехах, будзеш вымушаны біцца. Біцца? Але я ўсяго толькі просты пастух. Міла. Збаяўся? Што гэта было?
Слухай мяне, слухай нікчэмны Ізраіль. Шліце свайго найлепшага воіна. Калі ён пераможа ў адзіночнай барацьбе, то і ўсе мы і нашыя багі схілімся перад вамі і вашым богам. Схилитеся! Ты не выглядаешь моцным. Я одной левой с тобой справлюся. Няўжо ты думаў, што біцца трэба са мной? Я меў на ўвазе Галіяфа, великана з Гета. На колени передо мной, о Израиль! Ничто вам не допоможе теперь. Нават ваш Бог бессильный супраць мяне. Давид, не! Что с вами такое? Чаму ніхто не выйдзе на бой? Няўжо войска Божие не выйдзе супраць аднаго? А что ты тут робишь, малы? Эліяў! Ты нічым не дапаможаш. Вяртайся да статка. Што? Што я зрабіў? Ці не словы гэта? Ідзі, дзіцяці тут не месца. Ці войска не ведае, чаму мы тут? Ці ж вы забыліся? Калі ніхто не пагодзіцца біцца з веліканам, я пайду. Што? Давид, не рабі гэтага. Господ Бог абраў мяне, і мой час настаў. Нашы войскі спаралізаваныя. Яны выставяць найлепшага воіна, і мы зробім тое ж. Хто пераможа ў бітве, той і выйграе вайну. Ці маюцца ахвочыя біцца з філістымскім воінам? Пане, прыйшоў адзін ахвотнік біцца з філістымскім веліканам. Хаця сам ён велікан толькі сярод авечак. Давід, хлопчык-пастух. Мне цяпер не да жартаў. Забярыце хлопца. Пане, я не баюся філістымлянаў. Што дзіцё можа зрабіць? А што тое дзіця не можа зрабіць, калі яно ідзе з Богам? Пане, Господ, які выбаўляў мяне ад льва і ад мядзведзя, які даваў мне сілы перамагчы іх, выбавіць мяне і ад рукі гэтага філістымляніна. Ты будзеш адзін. Не. Бог будзе са мной. Як пажадаеш. Гэта вар'яцтва, ён жа малы. Ціха. Будзе, як я сказаў. Заўтра ты сустрэнешся з Галіяфам на полі бою. Давід, няхай Бог не пакіне цябе. О, класная рэч. Іграеш? Некалі граў. Чаму кінуў? Ох, моя ігра можа не спадабацца людзям. А для каго ты іграеш? Іншых людзей? Я іграю для таго, хто дараваў мне гэты талент. Я іграю для Бога. Ох, хацеў бы я гітару зараз мець. Дзякуй, гіс. Ого, а што, класна гучыць. Граеш, нібы цябе крануўся сам творца. Дзякуй, ты таксама. Калі ён даў табе такі талент, Крыс, выкарыстай яго на славу Бога. Твоя праўда.
Давід, ніхто не верить у твою перамогу над Галіяфом. Дык чаму ты такі ўпэўнены? Я маю Бога ў сваім сэрцы, і ў патрэбны момант ён даруе мне моц. Гэта як з музыкай. Калі Господ надзяліў цябе талентам, ніколі не бойся ім скарыстацца. Калі Бог дае табе здольнасць, памер велікана, альбо памер аўдыторыі няважны. Здаецца, ты зразумеў. Я не могу ходить у гэтым. Я не привык. Добра. Тады возьми хаця б мой шчыт. Бог будзе маім шчытом. Ён выглядае такім адзінокім. О, Давід не адзін. Ну что? Кто отважится змагацца з Галіяфам сёння? Хто наступны ў чарзе? Я буду биться. Прабач, але ж ты такі малы. Ну як так? Людзі! Я прашу воіна, а вы пасылаеце мне яго! Боишься самага малога ізраільцяніна? Ну тады добра, Галіяф! Твой сняданак гатовы! Мой брат ідзе на верную смерць. Я мушу яму... Сёння отдасть тебе Господ у руку мою, и я забью тебе! И отдам трупы войска филистимского птушкам небесным! За гэтыя словы я порублю тебя на шматки, а потым змалачу твои костки ў муку. Стой на месцы, каб я мог тебе забить. Не! Гэта Божае змаганне! Сёння ты не заб'еш мяне! Ты зараз памрэш. Ты ідзеш супроць мяне з мечам і дзідай, а я іду супроць цябе ў імя Господа Саваофа! Твой бог слабый! Мой бог не слабый. Ён змог! Ён змог! Цудоўна, ён перамог! Вы яго бачылі? Гэта быў мой брат Давід! Ён забіў Галіяфа! Ніхто не верыў, але з Божай дапамогай ён перамог. Крис! Пачалося! Мы вяртаемся!
Не люблю гэты момант. Няўжо мы там, дзе я думаю? Ох, праслухоўванне скончылася. А для кого ты играешь? Я играю для Бога. Калі Бог дае табе здольнасць, памер велікана альбо памер аўдыторыі, няважны. Гізма, маю гітару! Покажи им, крыс. Чаго табе яшчэ? Вітаю! Раней у мяне парвалася струна, і я, па праўдзе, вельмі хваляваўся. І, я прашу даць мне яшчэ адзін шанец на праслухоўванне. Ніколі. Вітаю у гурте, сынок. Ісус помер, ты на крыжи, и снова воскрес, как я мог жить. Меня не пробачь, мой грех даруй, приди, мой збавца, Господь мой. Обнови, измени меня, да поможи жить для Тебя. Обнови, измени меня, да поможи жить для Тебя. Жить для Тебя, жить для Тебя. Иисус помер, ты на крыжи, и снова воскрес, как я мог жить. Меня не пробачь, мой грех даруй, приди, мой збавца, Господь мой. Обнови, измени меня, да поможи жить для Тебя. Обнови, измени меня, да поможи жить для Тебя. Жить для Тебя, жить для Тебя. Хочу жить для Тебя, хочу жить для Тебя.